смерць забрала ў Лукашэнкі вернага памочніка з КДБ. Пакуль у Рэчыцкім раёне праводзяць збор тэробароны, у Віцебскай вобласці гарэў ваенны самалёт. Рэжым не хоча адпускаць абітурыентаў вучыцца за мяжу, аднак польскі сейм ім у гэтым дапаможа. Таксама ў выпуску беларускі футбаліст забіў адзін з самых хуткіх галоў гісторыі, а палітвязень-фатограф змог вынесці з валадаркі малюнкі Алеся Пушкіна. Добрый вечар, вы глядзіце Белньюз, мяне клічуць Тацяна Дабрыян. Галоўныя навіны чацвярга 16 траўня абмяркуем ужо праз некалькі секунд. Падпішыцеся на наш канал, каб заўсёды быць у курсе актуальных падзей Беларусі. Раптоўна памёр памочнік Лукашэнкі па Мінскай вобласці. Пра гэта учора паведамілі ў абласным выканаўчым камітэце. Былы намеснік старшыні КДБ Уладзімір Калач раптоўна сканаў 13 траўня ва ўзросце 54 гадоў. Прычыны яго смерці рэжым не паведамляе. Пра жыццё сілавіка, які хутка прасоўваўся па кар'ернай лесвіцы, вядома няшмат. Калач 8 гадоў з 2010 да 2018 прысвяціў працы ў КДБ. Спачатку займаў пасаду кіраўніка ўпраўлення ў Мінску і Мінскай вобласці, затым стаў намеснікам старшыні ведамства. А ўжо ў 2021 годзе Калач быў прызначаны памочнікам Лукашэнкі, інспектарам па Мінскай вобласці. Калі верыць тэлеграм-каналу Нік і Майк, імклівы рост у кар'еры не абышоўся без дапамогі яго сваячкі Веры Паляковай, удавы былога міністра замежных спраў Уладзіміра Макея. У рэжыма з'явілася яшчэ адна нагода для турбот. Учора ўвечары ў пасёлку Бягомль Віцебскай вобласці загарэлася мясцовая славутасць – ваенны самалёт Іл-14. Відавочцы аператыўна паведамілі ў МНС аб узніклым пажары. На месцы здарэння ратавальнікі адразу знайшлі і ліквідавалі ўзгаранне смецця ўнутры самалёта. Па паведамленнях ратавальнікаў, у выніку ўзгарання было пашкоджана лакафарбавае пакрыццё самалёта на плошчы 7 квадратных метраў і знішчана 5 ілюмінатараў. Вядома, што раней самалёт Іл-14 выкарыстоўвалі ў палярнай авіяцыі. Затым перадалі Бягомельскаму музею народнай славы ў памяць пра подзвіг ураджэнцаў краю. Доўгі час самалёт стаяў у двары музея, аднак пазней было прынята рашэнне аб яго рэстаўрацыі і перамяшчэнні на больш прэзентабельнае месца. Цяпер па факце пажару праводзіцца праверка. Адна з версій здарэння – дзіцячае свавольства. Тым часам у Рэчыцкім раёне пачаўся збор тэрытарыяльнай абароны. Мерапрыемства працягнецца да 7 чэрвеня. Як паведамілі ў Мінабароны, падчас збору запланаваны падрыхтоўка ваенна-абавязаных да выканання задач у адпаведнасці з іх спецыяльнасцямі, аднаўленне навыкаў каманднага складу ва ўпраўленні падначаленымі, а таксама адпрацоўка фармавання і прымянення атрада народнага апалчэння. Нагадаем, тэрытарыяльную абарону і народнае апалчэнне ў Беларусі сталі ствараць пасля заяў самаабвешчанага прэзідэнта Лукашэнкі. У прыклад, дыктатар ставіў Украіну пасля пачатку расійскага ўварвання. Рэжым зноў перашкаджае атоку моладзі за мяжу. На гэты раз цяжкасцямі сутыкнуліся выпускнікі школ. 11-класнікі не могуць атрымаць даведку, якая пацвярджае акрэдытацыю школы. Дэпартамент кантролю якасці адукацыі яе наўпрост не выдае, а дакумент неабходны пры паступленні ў замежнае ВНУ, як мінімум ва універсітэты Польшчы. У беларускім дэпартаменце кантролю якасці адукацыі заявілі, даведка не ўваходзіць у пералік дакументаў, зацверджаных указам прэзідэнта номер 200 ад 2010 года, хаця яшчэ летась яе без праблем выдавалі. Відавочна, што службоўцы усімі сіламі спрабуюць утрымаць абітурыентаў у Беларусі. На фоне масавай міграцыі працаздольнага насельніцтва і татальнага недахопу спецыялістаў у жыццёва важных сферах, аток перспектыўнай моладзі за мяжу стаў для рэжыма крытычнай праблемай. А ў суседняй Польшчы пайшлі насустрач беларускім абітурыентам. Сейм прыняў папраўкі да закона аб адукацыі. Беларусы змогуць пацвердзіць свой атэстат непасрэдна ў Польшчы. Для працэдуры не спатрэбіцца даведка ад Міністэрства адукацыі Беларусі. Нагадаем, раней права на такое пацвярджэнне адукацыі мелі толькі асобы, якія атрымалі статус уцекача або дадатковую абарону. А Беларусь летась у лютым прыпыніла пагадненне з Польшай аб супрацоўніцтве ў сферы адукацыі. Яно было падпісана
20 ліпеня 2016 года. Змены ў законапраект аб адукацыі прапанавалі дэпутаты фракцыі Польшча 2050 трэцяя дарога. Цяпер папраўкі да закона павінен падтрымаць Сенат і падпісаць польскі прэзідэнт. У памяць пра вядомага змагара за нашу родную мову і культуру засталіся, верагодна, апошнія малюнкі мастака Алеся Пушкіна. Палітвязень-фатограф Александр Васюковіч здолеў вынесці іх з валадаркі. Пасля эвакуацыі ў бяспечную краіну фатограф распавёў, што ў яго першай камеры СІЗА раней сядзеў Алесь Пушкін, які памёр у няволі. Пазней сукамерніка Васюковіча паказалі малюнкі вядомага перформера. Выявілася, Алесь Пушкін у зняволенні не раставаўся з творчасцю і пакідаў яе нават на голых сценах валадаркі. На іх мастак маляваў сваю камеру і рысачкі, лічачы дні ў зняволенні. Каб захаваць і паказаць грамадскасці малюнкі Пушкіна, фатограф скапіяваў іх з дапамогай калькі і вынес СІЗА пасля вызвалення. Нагадаем, палітвязень Алесь Пушкін памёр у рэанімацыі гродзенскай лякарні 11 ліпеня мінулага года. Прычынай смерці стала прабадная язва, якая ўзнікла ў калоніі. У зняволенні Пушкіну не аказалі неабходнай медыцынскай дапамогі. Ён памёр на 58-м годзе жыцця. Беларус забіў адзін з самых хуткіх галоў гісторыі футбола. Знамянальная падзея адбылася на матчы расійскай другой лігі паміж камандамі Машу КМВ і Хімік. Паўабаронца Мікалай Іваноў рэалізаваў гол з цэнтра поля за 2,92 секунды. Ну что же, меня зовут Михаил Гриванов, вторая лига А, 14-й тур, серебро, Химик против... Да не может быть! Не может быть! Матч начался вообще или нет? Да можно заканчивать! Да траплення ў кнігу рэкордаў Гіннеса беларусу не хапіла ўсяго 0,61 секунды. Сусветны рэкорд належыць лонданскаму клубу «Кройдон». 17 лютага бягучага года футбаліст Райан Холл забіў гол у вароты суперніка за 2,31 секунды. Але кніга рэкордаў Гіннеса заўсёды пільна разглядае патэнцыйныя рэкорды, таму на канчатковае рашэнне пойдзе нейкі час. За нараджэнне і выхаванне 5 і больш дзяцей 32 беларускі былі ўзнагароджаны ордэнам маці. Адпаведны ўказ падпісаў самаабвешчаны прэзідэнт Лукашенка. Заслужаныя ўзнагароды атрымалі жанчыны з розных сфер дзейнасці, у тым ліку і прадстаўніцы будаўнічай галіны, ЖКХ, сферы адукацыі і гандлю. Характэрна, што 10 новых уладальніц ордэна маці жывуць у Гродзенскай вобласці, а астатнія ў Мінску і Віцебскай вобласці. Адзначу, што разам з ордэнам шматдзетнай маці сплаціць аднаразовую прэмію ў памеры 5 бюджэтаў пражытачнага мінімуму. Гэта крыху больш за 2000 рублёў. Добрая навіна для філатэлістаў. Мінсувязі Беларусі выпусціла новыя маркі з выявай еўрапейскага зубра. Навінка ўжо з'явілася на сайце Белпошты. Тыраж новых марак складзе 36 000 экземпляраў, а ў абарачэнні яны былі выпушчаны учора, 15 траўня. Намінал маркі N адпавядае тарыфу на перасылку міжнароднай простай пісьмовай карэспандэнцыі. Гэта могуць быць лісты і бандэролі вагой да 20 грам уключна. Пружаны рыхтуюцца прыняць найбуйнейшы Open-Air Брэсцкай вобласці. З 28 па 30 чэрвеня ў горадзе пройдзе рок-фестываль «Сонцастаянне». У праграме заяўлены 14 выканаўцаў і калектываў. Сярод іх гурты «Брава», «Брацья Грім», «Маральны кодэкс», «Смыславыя галюцынацыі», залаты склад калектыву «Парк Горького». Спецыяльным госцем грандыёзнага фестывалю стане экс-вакаліст гурта Deep Purple Джо Лін Тёрнер. У мінулым годзе мерапрыемства толькі за адзін вечар сабрала 18 300 гледачоў. У гэтым годзе арганізатары чакаюць яшчэ больш удзельнікаў з усёй Беларусі і краін замежжа. Да фестывалю ў Пружанах з'явяцца некалькі муралаў на розныя тэмы, а само мерапрыемства хочуць зрабіць штогадовым. Цэны на адзін канцэртны вечар стартуюць ад 23 рублёў. Тренд на выгульванне нетыповых для беларусаў хатніх жывёл працягваецца. На гэты раз у Магілёве міначка здзівілася, убачыўшы гуляючага на павадку тхара па мянушцы Чика. Хищница, как зовут ее? Чика. Чика. Ласковая? Ну да, такие обычно такие агрессивные бывают. Она Да? очень такая... Ой, как она просто на ручке ко мне. Она прям очень... Да елки-палки. А где она спит? Раньше спала.
Выявілася, пасля пакупкі экзатычная жывёла спачатку заснула ў адным ложку з гаспадыняй. Пасля чыку прыручылі да ўласнай вялікай клеткі. Што да рацыёну тхара, то ў яго ўваходзіць мяса, печань і розныя субпрадукты. А гаспадыня дзвюхгадовага звярка падзялілася, што гэта дэкаратыўны від, а не лясны. Таму чыка адрозніваецца асабліва прыкладнымі паводзінамі і падвышанай тактыльнасцю. Гэта ўсе навіны на сёння. А ўжо ў 21:00 не прапусціце прамы эфір праграмы «Актуальна». Вы глядзелі Белньюз. Не забывайце падтрымліваць нашы выпускі лайкамі і каментарамі. Да сустрэчы!